У 1903 годзе дэкан гістарычна-філалагічнага факультэта Варшаўскага універсітэта Яўхім Карскі выдаў вялікую навуковую працу, якая мела назву «Беларусы. Том 1. Введение в изучение языка и народной словесности». У дадатак да гэтай працы ў Варшаве была выдадзена этнаграфічная мапа, якая афіцыйна называлася «Мапа беларускага племені». Канфарміст з натуры, паспяховы дзяржаўны службовец Яўхім Карскі нават не мог сабе ўявіць, якое значэнне гэта мапа будзе мець для палітычнага развіцця ўсяго рэгіёну. Яўхім Карскі сам быў родам з Беларусі. Ён нарадзіўся пад горадняй у настаўніцкай праваслаўнай сям'і. Сваю навуковую дзейнасць ён прысвяціў вывучэнню этнаграфіі беларускага народу, яго традыцыяў, фальклору і асабліва мовы. Карскі аб'ездзіў усю Беларусь, запісваючы сялянскія гаворкі і песні, напісаў шэраг артыкулаў і ў выніку надумаў скласці ўсе свае веды на адну мапу. Гэта была адна з першых і дакладна самая грунтоўная праца такога кшталту. Карскі, як навуковец, узяў адзін вымяральны маркер – моўныя асаблівасці, характэрныя менавіта для беларускай мовы. І дзякуючы шматлікім экспедыцыям змог намаляваць межы распаўсюду беларускай мовы, а значыцца і беларускага народа. Больш за тое, узяўшы за аснову розніцу ў вымаўленні літары «Р» у розных рэгіёнах Беларусі, ён здолеў раздзяліць беларускія гаворкі на 6 груп. Добра бачна, што яны перасякаюць Беларусь з паўночнага захаду на паўднёвы ўсход. І навуковая праца Карскага, якая была першым томам фундаментальнага даследавання беларусаў, і мапа былі прынятыя навуковай супольнасцю вельмі добра. Прафесар быў прызнаны галоўным спецыялістам у вывучэнні беларускай народнасці ў расійскай імперыі. Сам Карскі ў асобным артыкуле удакладняў, што гэтая мапа грунтуецца толькі на вызначэнні лінгвістычных асаблівасцяў, а таму вобласць, акрэсленая на мапе, належыць хутчэй да беларускіх гаворак, а не да беларускага племені. Але людзі зразумелі гэту мапу зусім па-іншаму. Раскрыўшы выяву, беларусы ўпершыню ўбачылі на мапе сябе, убачылі межы Беларусі, убачылі сваю зямлю. І намаляваў гэтыя межы не проста нейкі фантазёр, а прафесар, вядомы навуковец, чалавек, які праз 2 гады ў 1905 годзе зробіцца рэктарам Варшаўскага універсітэту. Гэтую мапу прызналі навуковыя колы ў Варшаве, Кіеве, Маскве і ў Петербурзе. Пры гэтым 1903 год гэта якраз час, калі ў Петербургскім універсітэце сфармаваўся першы палітычны гурток беларусаў, дзе рэй вялі браты Луцкевіч, Вацлаў Івановскі і Элаіза Пашкевіч. Для іх мапа Карскага сталася нібыта падарункам нябёсаў. Гэта была база, ад якой можна было адштурхоўвацца ў беларускай справе. На доўгім шляху развіцця беларускай нацыі мапа Яўхіма Карскага зрабілася адным з найважнейшых артэфактаў. Што цікава, сам Карскі быў чалавекам досыць канфармісцкім. Ён хацеў, каб ягоны народ, беларусы, быў лепш вывучаны, каб беларусы жылі лепей, багацей, але ён зусім не думаў пра нейкую самастойнасць і незалежнасць. Яму, праваслаўнаму ад нараджэння чалавеку, расійская імперыя падавалася добрым месцам існавання народа. Але гісторыя пайшла іншым шляхам. Менавіта на падставе мапы Карскага была намаляваная мапа межаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Ёй карысталіся і іншыя дзеячы, якія цягам 20-го стагоддзя адстойвалі ідэю аб'яднанасці і незалежнасці беларускіх земляў. Сучасныя этнаграфічныя даследаванні, відавочна, ужо значна далей прасунуліся ў вывучэнні беларускіх гаворак. Але мапа Карскага застаецца адным з помнікаў нашай гісторыі не толькі як сімвал якаснай навуковай работы, але як і важны артэфакт вырастання беларусаў як нацыі.